Селестина? Селестина! Эрнест и Селестина. Короткие истории. Маленькие привиды. Маргатина, Селестина просила не рухаться. Не утрымалася. Я просто... Я згадала, Га, про що? як ми познайомилися з Селестиною. А ти пам'ятаєш, Селестина? Вядома ж. У той день ми з Ернестом пайшлі ў ажыны, каб зварыць варэнне. Такие солодкие, але с кислинкой. Атрымаецца, ну, чистая смакота. Эрнест, мы не зможам зрабіць варэнне, калі ў тваім кошыку не будзе ажын. Пагляджу, ці не расце чаго на тым баку. Почакай. Селестина. Оу. Вяртайся, Селестина. Не, лепш ты лезь сюды. Тут просто горы ягод. Приехали. Што гэта, Эрнест? О, гэта млын з прывідамі. Не набліжайся, Селестина. Ты хочаш мяне напужаць? Мае знаёмыя мядзведзі бачылі там прывідаў. Прывідаў не існуе. Не, яны існуюць. І паверу, бачыць прывіда дуже страшна. Я жынавы прывід. Пужаю мядзведзікаў, якія прагнуць пакаштаваць Ты варэнне. правда. Вяртаймся дадому гатаваць варэнне. Ishtu vishkari, shavushta shadeo, ushti vachdahi, bijushavai shadei. А зараз будзем чакаць, пакуль астыне. Ягоды растуць, і мы яму варэнне. Ягоды растуць, і соладка жывём. Смакота. Яшчэ якая смакота. Не, Эрнест, ты абяцаў адзін слоечак балеру. Балеру? Так, дакладна. Абяцанні даюцца. Каб іх выконваць. Ну, калі не забудзеш. Але мы не забылі, Эрнест. Так, твоя правда, Селестина. Пайду аддам яму слоік. Пакуль не забыў. Выглядаеш як чырвоны каптурок. Не размаўляй з ваўкамі па дарозе. Вось ваўкі дакладна існуюць, Селестина. Так, і яны дужа-дужа страшныя. Чаму б не схадзіць яшчэ раз у ажыны і не наварыць варэння? Будзе нечаканка для Эрнеста.
любим пужать брыдких медведів! Пробач, ми подумали, ти медведь? Мы их пужаем, каб не приходили. Але ти не медведь. Як тебе зовуть? Селестина. Я Мілузіна. Мандарина. Маргатина. Дык вы пужаете медведів? Але вось так. А потім так. А ў асноўным так. Мядзведзі, чым яны большыя, тым мацней пужаюцца. Треба бачыць, як яны ўцякаюць. Ратунку! Ратунку! Навошта вы пужаеце медведя? Хто гэта? Мама мышка. Запрашаю на гарбату. Пойдзеш? Але навошта вы пужаеце медведзяў? Бо яны вялікія і брыдкія. А яшчэ ядуць мышак. Смакотце. Дякую, Ернест. На здоров'я. Хочеш яшчэ трохи засталося? Ды зажарпні лыжачку за нас. Ладно. Селестына, хочаш апошні блінец? Яны смачныя, але не, дзякуй. Мне трэба дадому, бо Эрнест будзе хвалявацца. Эрнест? Хто гэта? Мядзведь, з якім я жыву. Мядзведь? Ну, так, Селестына. Усе ведаюць, што мядзведзі бязглуздае стварэнне, якія ненавідзяць мышэй. Таму мы іх і пужаем, каб яны нас не чапалі. І не елі нас. Але на свеце ёсць і добрыя мядзведзі. Мы такіх не ведаем. Прыходзьце ў госці. Я жыву ў апошнім доме, за лесам. Пазнаёмлю вас з Эрнестам. Ён мілы мішка і вегетарыянец. Мілы мішка? Бывайце. І дзякуй за блінцы. Ну што за жартаўніца? Жыве з мядзведзем. Селестына, так і думаў, што будзеш тут. Я прыйшла назбіраць ажын, Эрнест. І ведаеш што? Тут няма прывідаў. А пра што тады кажуць у мястэчку? Я ніколі не верыў тым плёткам. Я проста казаў, што ўсярэдзіне можа быць страшна. Там усё развальваецца, але ты заўжды вельмі цікаўная. Цікаўная. Не, Эрнест! Не, не ўваходзь! Не ўваходзь, Эрнест, не! Не ўваходзь туды, Эрнест! Чаму мне не ўваходзіць? Прывіды! Ратуйце! Мядзведь схапіў Селестыну. Ратуй маяе! Ён яе панёс! Прывіды! Прызнаю! Эрнест! Гей! Эрнест! Селестына! Селестына! Бяспека! Эрнест! Эрнест! Эрнест, выслухай мяне, прашу! Яны не прывіды! Вось яны! Яны пераследавалі нас! Не адчыняй, Селестына! Селестына! Мы пришли тебя выратовать, Селестына!
Мой лужок! Мои тюльпаны! Мои кветки! Нешта мне нядобра. Мяне не бралі ў палон. Гэта Эрнест, мядзведзь, пра якога я расказвала. Дык ён напраўду існуе? Вядома, існуе. У адрозненне ад прывідаў. Гэта мышы? У мяне нешта ёсць для вас. Та-да! Мама, у жыцці нам не паверыць. Я ж казала, што ёсць і добрыя мядзведзі. Так, але не казала, што яны гатуюць смачнае варэнне. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун-бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, сям'і Анфімавых, Мацею Маланцыяліні Ваяйковым, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Яўгену Вашчыльку, Яўгену Бараноўскаму і ўсім фундатарам за падтрымку. Підпишіться на канал.